За месяц з гэтых канвеераў сыходзіць каля 2 мільёнаў талерак, кубкаў і сервізаў з яркім маляўнічым дэкорам, аформленым у стылі мінімалізма альбо з нацыянальным каларытам. Такі ён добружскі фарфор. Адгукаючыся на запыт звонку, прамысловыя гіганты прапануюць экскурсійныя праграмы і не скупляюцца на майстар-класы і дэгустацыі. Беларускі фарфор не толькі нацыянальны здабытак, але і бренд краіны. Позиционируем себя как производители твердого фарфора. Мы оставляем за собой приоритеты в качестве, экологически чистом сырье. Также мы постоянно обновляем наши формы, наши рисунки. Мы стараемся идти в ногу со временем. И также не забывать о традициях. Вы же видите, какая красота вот на стеллажах. Сфера прамысловага турызму набірае моц. Турыстаў цікавіць вытворчыя працэсы, але жаданне прымерыць на сябе нязвыклыя ролі і прафесіі. Масагатавальны цэх, фармоўча-абпальны і мастацкі. Турыстам паказваюць увесь ланцужок вытворчасці. Тут, як у кулінарыі, кампаненты дадаюць па рэцэпце, дробняць, змешваюць, працэжваюць. Кожны выраб праходзіць як мінімум праз 7 пар рук. Изделия обжигаются при 1380 градусах. Это выше, чем обжиг чугуна. Больше, чем обжиг при производстве золота, который используется, ювелирных изделий. То есть это получаем безопасное, прочное изделие. Каждый лепесточек прорисован, декорируется золотом под любой стиль. Гостиной, кухни или направление отели-бары, рестораны мы развиваем. Распрацоўка дызайну – працэс карпатлівы. У пошуках ідэалу патрэбныя рысы і фарбы мастакі падбіраюць, бывае, што тыднямі. Ручная праца каштуе дорага, але разумныя машыны спрашчаюць задачу. Галоўнае, што якасць пры гэтым не губляецца. Посмотреть именно все процессы, все технологические этапы изготовления данного материала, конечно же, было достаточно интересно. Возможность потрогать, пощупать, что-то даже сломать, прикоснуться и расписать те или иные изделия. Впечатлил прежде всего сам масштаб фабрики. Она невероятно огромная, невероятно красивая. Конечно же, фантастическая роспись, количество того ассортимента, которое мы видим, оно просто поражает воображение, и, конечно же, сразу же хочется что-то приобрести себе. Больш за палову аб'ёмаў эксклюзіву з Добруша ідзе на экспорт. Быць брэндам краіны задача адказная. Фабрыка трымае марку добрасумленнага вытворцы, выпускае навінкі, развівае тэхналогіі, тым самым умацоўвае імідж не толькі сярод сваіх, але і на замежным рынку. Ірына Драбышэўская пры падтрымцы першага інфармацыйнага.